Афіцыйны Менск гатовы падтрымліваць Танзанію ў яе імкненні да эканамічнага развіцця і росквіту. Пра гэта заявіў кіраўнік Савету міністраў Александр Турчин падчас сустрэчы з прэм'ер-міністрам гэтай афрыканскай краіны Касима Маджалівам. Предлагаю внести вклад в обеспечение продовольственной безопасности Танзании и представить адаптированную под потребности танзанийской стороны технику, тракторы и различное навесное оборудование к ним, зерноуборочные комбайны, зерновозы, комплексы хранения и сушки зерна. Па выніках сустрэчы ў Менску кіраўнікі ўрадаў дзвюх краінаў падпісалі 4 мемарандумы. Дамовіліся не толькі аб супрацы ў сельскай гаспадарцы, але і ў адукацыі ды бізнесе. Танзанія, што ва ўсходняй Афрыцы, краіна з узроўнем прыбытку ніжэй за сярэдні, адзначыў сёлета Сусветны банк. Сельская гаспадарка, нягледзячы на засушлівы клімат, застаецца асновай яе эканомікі. У гэтай галіне занятыя 2/3 насельніцтва краін. Міністэрства працы і сацыяльнай абароны пайшло ў палі. Прадстаўнікі ведамства манітораць працоўныя ўмовы падчас уборачнай кампаніі, якая трывае ў Беларусі. У прэс-службе ведомства паведамілі, што мабільныя групы райвыканкамаў ды інспектары дэпартаменту працы праверылі ўжо больш за 160 сельскагаспадарчых прадпрыемстваў і выявілі больш за 2000 парушэнняў, аднак падрабязнасцяў не агучылі. Таксама ў міністэрстве працы адзначылі, што 20% усіх няшчасных выпадкаў на вытворчасці здараюцца менавіта ў сельскай гаспадарцы. Асноўныя рызыкі ў аграсектары паводле ведомства – падзенне з вышыні, дарожна-транспартавыя здарэнні і ўздзеянне рухомых механізмаў і абсталявання. Сельскую гаспадарку падчас уборачнай кампаніі кантралююць і сілавікі. Маніторынг тэхналагічнай дысцыпліны і ахову працы ладзяць пракуроры. А ў Міністэрстве ўнутраных справаў паведамілі пра факты злоўжывання ўладаю службовымі асобамі ў сферы АПК ў шэрагу вобласцяў. Сумы хабараў даходзілі да некалькіх тысячаў рублёў. Што стаіць за гэтаю барацьбою з карупцыяй падчас уборачнай, патлумачыў вядоўца праграмы «Оптымум» Андрей Маховскі ў эфіры студыі «Белсат». Они уже который год, они говорят, требуют от урожая вот этих контрибуций и репараций в 11 миллионов тонн зерна. Каждый раз урожай сопротивляется, и собрать 11 миллионов тонн зерна у них не получается. В этом году для этого, на самом деле, условия гораздо хуже, чем в прошлом, когда урожай был 10 миллионов. Поэтому ничего реального они сделать не могут. Потому что, в конце концов, погода еще, собственно, не благоприятствует, да. Но зато они могут имитировать какую-то бурную деятельность. Вот давайте мы посадим там руководителей хозяйств, давайте мы скажем, что мы не собрали урожай, потому что воруют. Якія парушэнні выяўляюць у фудтраках і шапіках з ежай у Беларусі? Паводле доктаркі Менскага гарадскога цэнтру гігіены і эпідэміялогіі Тацяны Доўгай, гараджане скардзяцца на прадукцыю негарантаванай якасці, за лішні шум ад аб'ектаў и неналежны стан прилеглой территории. Нарушения выявляются в части несодержания в чистоте помещений, оборудования, тары, использования неочищенных и немытых овощей, фруктов, зелени при отсутствии условий для их обработки, использование инвентаря, оборудования с поврежденным покрытием, трещинами, сколами, затрудняющими санитарную обработку. Нарушение температурных условий хранения пищевых продуктов, в том числе при транспортировке продукции. Таксама адмыслоўца павяла пра асобны спіс патрабаванняў для аб'ектаў, дзе ежа гатуецца на грылі, мангалах і жароўнях. Паўфабрыкаты для такіх страваў мусяць быць вырабленыя ў стацыянарным аб'екце. Таксама ў фудтраку або намёце мусіць быць лядоўня для захоўвання харчоў, памяшканне з падлучанымі сеткамі водазабеспячэння і водаадвядзення. Незвычайны выпадак у Гомельскім раёне. Пенсіянерка з паселішча Бальшавік утрымлівала 7 кароў і быка ў самавольна збудаваным хляве проста ў двары шматкватэрнага дому. Такая гаспадарка не вельмі радавала мясцовых жыхароў. Узімку жывёліны пакутавалі ад холаду і антысанітарыі, без саломы, належнага харчавання і выгулу. Улетку стаялі па калена ў гнаі. Жыхары суседніх дамоў не вытрымалі смуроду і заўсёднага шуму ды звярнуліся ў выканкам. Аднак гаспадыня не рэагавала на заўвагі і прадпісанні. Справа дайшла да суда, які пастанавіў выкупіць дваровую ферму і перадаць прафесійнай гаспадарцы, жывёлу перасяліць, а самабут знесці. На Віцебшчыне ратаўнікі прыйшлі на дапамогу мужчыну, які выправіўся ў лес у грыбы і не здолеў самастойна знайсці дарогу дадому. Супрацоўнікам Міністэрства надзвычайных сітуацыяў спатрэбілася некалькі гадзінаў, каб знайсці аматара грыбоў. Падобная сітуацыя адбылася і ў Барысаўскім раёне. На лінію 112 патэлефанавала жанчына і паведаміла, што яны са сваяком заблукалі ў лясным масіве.
Ратавальнікі працягнулі падтрымліваць з імі сувязь праз мабільны тэлефон. За гадзіну работнікі МНС знайшлі грыбнікоў і вывелі іх з лесу. Медычная дапамога аматарам ціхага палявання не спатрэбілася. Вялікая страта для музычнага свету. На 77-м годзе жыцця памёр легендарны Озі Осборн, заснавальнік і вакаліст гурта Black Sabbath. Пра смерць рок-іконы паведаміла сям'я музыкі. Апошнія гады Озі меў сур'ёзныя праблемы са здароўем. У музыкі выявілі хваробу Паркінсона. Апошні выступ Осборна адбыўся 3 тыдні таму. У пачатку ліпеня перад тысячамі фанатаў ён падзякаваў усім за падтрыманне. Озі, вядомы эпатажнасцю, пачаў шлях ад звычайнага рабочага да сусветнай рок-легенды. У ягонай кар'еры дзясяткі альбомаў, шалёныя канцэрты і мільёны прыхільнікаў па ўсім свеце. Больш актуальных навінаў знойдзеце на нашай інтэрнэт-старонцы. Сітуацыя на мяжы з Польшчаю застаецца напружанай. Гэтак раніцай 22 ліпеня перад пунктам пропуску Берасце-Тэрэсполь у чарзе стаялі амаль 400 легкавых аўтамабіляў і 25 аўтобусаў. Чаканне можа расцягнуцца на 20 гадзінаў. Журналіст сайту Арсен Руденко прыглядаўся да тэмы. На памежным пераходзе Берасце-Тэрэсполь людзі скардзяцца не толькі на марудную працу польскіх памежнікаў, але і на так званых толікаў, тых, хто займае чаргу на аўта, каб потым перапрадаць сваё месца. У некаторых выпадках гэта прыводзіць да сварак і нават боек. Некаторыя пасажыры адзначаюць, што ў аўтобусах час чакання пераезду цяпер ад 4 да 10 гадзінаў. На іншых кірунках у бок Літвы сітуацыя таксама няпростая. На пераходзе Каменны Лог людзі скардзяцца на павольны рэнтген-кантроль з літоўскага боку, дзе правяраюць амаль кожную другую машыну. Больш пра тое, з чым даводзіцца сустракацца падчас чакання ў памежнай зоне, у матэрыяле на сайце belsat.eu. Олівер Окунь з Чыкага з дзяцінства еў бабуліны дранікі, а калі даведаўся, што ягоныя карані паходзяць з Беларусі, пастанавіў навучыцца мове продкаў. З гэтаю мэтаю ён прыехаў на фестываль тутака на Падляшшы, які традыцыйна збірае беларусаў. Глядзіце інтэрв'ю ў тэлеграм-канале Белсату. А яшчэ больш цікавых асобаў і карысных матэрыялаў вы можаце знайсці на YouTube-канале Белсат Лайф. Я вельмі кахаю музыку, асабліва беларускую музыку, і таксама гэта была магчымасць быць у беларускай мовнай атмасфере. США гэта краіна мігрантаў. І я не ведаў, адкуль я і чаму я. І то ёсць пытаў у бацькі, і ён сказаў, што мы з Беларусі. І я хацеў размаўляць на той жа мове, на якой продкі размаўлялі. А ў Беларусь ізноў прыйшла залева. Моцныя дажджы раніцаю абрынуліся на Менск ды шэраг іншых гарадоў краіны. Вось, напрыклад, вашай увазе кадры са Жлобіну без каментара. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Заклікаю вас падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.